Матч БГК супраць пераможцы регулярнага сезона Сехаліги закрываў першы гульнявы дзень фіналу чатырох у Брэсце. Усё было ў руках мяшкоўцаў. На старце матчу эскіз гульні быў добрым, каманда трымалася ўпэўнена. Стабільна закідвалі і ў варотах дапамагаў Пешыч. Мяшкоўцы нават вялі 5-3, але з кожным разам галы даваліся з цяжкасцямі. Вардар патроху дадаваў і ў канчатковым выніку на перапынак сышоў пры камфортных плюс 4 – 14-10. Здавалася, мяшкоўцы не змогуць знайсці резерв. Аднак рана было БГК спісваць з рахункаў. Антракт прайшоў ім на карысць. Паправіліся тактычныя пабудовы, больш уважліва сталі гуляць у нападзе. У сярэдзіне другога тайма гэта дало магчымасць не толькі зраўняць лік, а і выйсці наперад пасля шыкоўнага кітка Джорджыча. Але казка скончылася так і не пачаўшыся. Эйфарыі хапіла толькі на пару атак, а затым мяшкоўцы ўсе самі і змазалі. Шумак схапіў чырвоную картку за неакуратную работу локцем у абароне. Каденас відавочна не удала спаліў апошні тайм-аут. У дадатак памылак у атацы зноў стала непрыстойна шмат. Затое лінейны Вардара Стойлаў паказаў майстар-клас па рэалізацыі сваіх момантаў і стаў лепшым бамбардзірам сустрэчы – 7 галоў. Выніковы лік 25-23, далей крочыць Вардар. А БГК будзе падчышчаць свой святочны малюнак у матчы за бронзу. Супернікам будзе харвацкі Нексе.